Множество белорусов, которые были вынуждены покинуть страну из-за угрозы криминального преследования, из-за своей активности в 2020 году, в 2021, из-за репрессий, уже столкнулись, либо еще столкнутся с тем, что их паспорта перестают быть действительными, либо с тем, что белорусский режим подал их запрос на их розыск в Интерпол. Как решать эти проблемы, мы поговорим сегодня в программе «Позер». Меня зовут Татьяна Коровенкова, и мой сегодняшний гость – юрист Олесь Михалевич. Здравствуйте, Олесь. Добрый день. Вы, собственно, известны тем, что еще в 2010 году столкнулись с проблемой того, что, покинув Беларусь из-за преследования, из-за репрессий, вы оказались в базе розыска Интерпола. И на своем, собственно, опыте знаете, как это бывает непросто. За эти годы изменилось ли вообще что-то в работе Интерпола с Беларусью, что делало бы проще жизнь белорусов, которые уехали из страны из-за репрессий? Так, змянілася дастаткова шмат. Інтэрпол да Беларусі, да афіцыйнага Мінску ставіцца з вялікім недаверам. І, у прынцыпе, для Беларусі, для таго, каб кагосьці падаць в Інтэрпол, трэба выканаць розныя танцы з бубнамі. Напрыклад, замяніць артыкулы, бо ёсць заведама непрахадныя артыкулы. Все, што датычыць экстрэмізма, все, што датычыць падрыхтоўкі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, яно аўтаматычна не будзе прынята. Таму для беларускіх уладаў стала сітуацыя нашмат горш, а для грамадзянскай супольнасці нашмат менш. Але мы павінны разумець, што калі хтосьці вельмі моцна патрэбны, можна і артыкул правільны прыдумаць, і дакументы прыгожа падрыхтаваць. Таму трэба да гэтага быць гатовым. Вы открыли свое адвокатское бюро, которое оказывает как раз услуги тем людям, которые бежали из диктатур и теперь попали под преследование, вынуждены просить беженства, вынуждены как-то убирать себя из баз розыска. За последние 2 года сильно ли увеличилось количество обращений именно от белорусов к вам за помощью? По колькасці людей, конечно, павялічылася вельмі сур'ёзна. З іншага боку, вырашаць гэтыя праблемы ў нармальных краінах, краінах Еўрапейскага Саюзу стала нашмат лягчэй, таму што проста давера да афіцыйных беларускіх уладаў няма. Ёсць шмат краінаў, напрыклад, Германія, якая на аўтамаце адмаўляе в экстрадыцыі в Беларусь, нават не перадаючы дакументы в суд. У іншых краінах, в Польшы, даходзіць да суда, але, напрыклад, чалавек практычна ніколі не сядзіць в турме ў гэты час. І нават такія краіны, як Кіпр або Балгарыя, якія яшчэ недавно былі адносна прыхільныя для таго, каб экстрадзіраваць, выдаваць людзей в Беларусь, яны перасталі в Беларусь выдаваць, і іх суды прымаюць рашэння, якія базуюцца на падставе парушэння правоў чалавека ў Беларусі, што Беларусі нельга давяраць, што чалавека там не будзе чакаць справядлівае судовае разбіральніцтва. В Беларуси приняли поправки в законодательство, которые разрешают, во-первых, проведение заочных судов по ряду статей, и, во-вторых, лишение гражданства, даже если оно приобретено по рождению. Что делать тем белорусам, которые выехали из страны, не могут вернуться, и, например, их лишили гражданства по версии властей за какие-то экстремистские действия? Перш за ўсё раю быць у нармальных дэмакратычных краінах, бо ў нармальных краінах ёсць штосьці такое, як трэвел-дакумент бежанца. Ва ўсіх краінах, хіба што ва ўсіх без выключэння, можа за рэдкім выключэннем, ёсць такі дакумент пасведчання асобы без грамадзянства, пасведчання для падарожжаў. Таму, калі вы знаходзіцесь у нармальнай краіне, гэтая краіна дастаткова аўтаматычна дасць вам або статус бежанца, або пасведчанне гэтай асобы без грамадзянства з відам на жыхарства. Таму тут вялікіх праблем у нармальных краінах не павінна быць. Горш, калі вы выбераце краіну ненармальную або неданармальную, гэта значыць краіну з нізкімі стандартамі правоў чалавека. Напрыклад, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Дубай ввогуле не прызнае трэвел-дакумент бежанца ввогуле як дакумент. Або, калі, не дай Бог, у вас ануляванне грамадзянства адбудзецца у Турцыі, ці в Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, ці, не дай Бог, яшчэ в якой азіяцкай краіне, могуць быць вельмі сур'ёзныя праблемы. У такіх краінах, як весь Еўрапейскі Саюз, плюс Канада, Штаты, ці нават менш дэмакратычныя краіны, але з працэдурамі, не ведаю, Мексіка, напрыклад, у вас ніякіх праблем сур'ёзных не павінна ўзнікнуць, або па меншай меры этой праблемы можна будзе вырашыць.
Вот недавно в социальных сетях, по-моему, там в некоторых СМИ была информация про Ольгу Карыч, да, которой аннулировали паспорт во время пересечения там, границы в Италии. Что вообще делать в таких случаях? Это вот, ну, тебе кажется, у тебя есть действительный паспорт, и внезапно ты узнаешь, что ты стал человеком без документов. Ну, на шчасце, наколькі я ведаю, Ользе Карач удалося вярнуцца наземным шляхам, яе пакінулі, пашпарт быў забраны, а пакінулі від на жыхарства, яна проста ёй удалося вярнуцца куды яна хацела, але у такіх момантах, як я уже сказаў, перш за ўсё трэба быць на больш-менш нармальнай краіне, з якой вас аўтаматычна не пасадзяць, не выдаляць и так далее. Я больше имела в виду, какой алгоритм действий должен быть у человека, условно говоря, не знаю, вот в Литве, находишься в Литве и узнаешь, что у тебя аннулировали паспорт. Куда обращаться, і куда Літва, бежать? і Польша маюць трэвел-дакумент, які выдаецца ў выпадку, калі чалавек не можа зрабіць свой пашпарт. Это нават без статуса бежанца, калі проста ў чалавека від на жыхарства, і ў яго забралі пашпарт, пашпарт прызналі ануляваным, ён яго згубіў. Чалавек можа звярнуцца ў дзяржаўныя органы з просьбай выдаць трэвел-дакумент для паездак па Евросаюзу і в іншыя краіны. Такі трэвел-дакумент ёсць і ў Літве, і ў Польшы, і ў Германіі, практычна в любой краіне. Калі такога дакумента раптам няма, ну трэба, безумоўна, думаць пра атрыманне статуса бежанца. Само па сабе і ануляванне пашпарта, і то, што забіраюць грамадзянства, бо грамадзянства па тэорыі павінны в новых законах прапісана, што яго будуць забіраць у тых, хто прызнаны вінаватымі па экстрэмісцкіх артыкулах. Сам па сабе экстрэмісцкі артыкул азначае аўтаматычна тое, што чалавек можа атрымаць статус бежанца в любой практычнай еўрапейскай краіне. Яго трэба атрымліваць і пераходзіць на гэтыя дакументы, на дакументы бежанскія і жыць па гэтых дакументах. А насколько вот сложна процедура получения статуса беженца? Это, я так понимаю, что речь идет об этом знаменитом Женевском паспорте, правильно? Женевскі паспорт – это трэвел-дакумент у адпаведнасці з Женевскай канвенцыяй. Ён выдаецца ў выпадку, калі чалавеку быў нададзены статус бежанца. То бок, ёсць сама працэдура зварота. В кожнай краіне гэта працэдура в дэталях адрозніваецца. Напрыклад, Германія патрабуе, каб чалавек прайшоў праз лагер і жыў в лагеры для бежанцаў. Польша, Літва такога не патрабуе. Ты можаш, калі ты маеш дзе жыць, ты можаш жыць дзе хочаш, дзе можаш, дзе табе прадаставілі гэта жыллё знаёмыя. І па выніках звычайна працэдура доўжыцца да 6 месяцаў. І на працягу 6 месяцаў прымаецца рашэнне. Канешне, калі вы маеце вот такія экстрэмісцкія артыкулы, нічога асабліва шмат не трэба даказваць, таму што гэты экстрэмісцкі артыкул сам па сабе азначае, што ў вас у Беларусі пераслед. А если, например, не экстремистский артикул, а вот эта народная 342 статья, да, и у человека заканчивается паспорт, он ведь тоже может подаваться на беженство, если не хочет получать, допустим, travel-документ? Чалавек мае права, любы чалавек, які ёсць, знаходзіцца ў краіне, ён мае права падацца на статус бежанца, і гэта з'яўляецца яго правам. Калі няма доказнай базы пераследу і так далей, трэба будзе даказаць, што сапраўды вас пераследуюць, што ў вас у краіне праблемы, з гэтым, безумоўна, праблема ёсць. Але вяртаемся да таго, што калі ў вас, напрыклад, проста від на жыхарства на падставе працы, ці нават на падставе, не ведаю, там, каранёў, на падставе чаго заўгодна, вы маеце права таксама атрымаць трэвел-дакумент не женеўскі. То есть это будзе просто трэвел-дакумент, на якім будзе напісана мясцовая краіна, там Польша, Літва, Германія, ці Чэхія. Але на гэтым дакуменце гэты дакумент ніякім чынам не сведчыць, што вы, напрыклад, грамадзянін Рэспублікі Беларусь. Там можа быць напісана, што вы грамадзянін Рэспублікі Беларусь, але гэта дакумент літоўскі. Дакумент в нейкім сэнсе гэта як падобны да тых дакументаў, якія Латвія і Эстонія выдавалі асобам без грамадзянства. То есть это як пашпарт, толькі там не написано, что это не громадянин. То есть это выдадено не громадянину этой краины. Но travel-документ, я так понимаю, в каждой конкретной стране он привязан к ВНЖ каждой конкретной страны. Ён, як правіла, прывязаны да ВНЖ або прывязаны да статуса. Калі у вас ёсць статус бежанца або дадатковая абарона,
то вы маеце права на атрыманне такога дакумента. Ёсць такі міф, што маючы від на жыхарства можна падарожнічаць внутры Европы, внутры шенгенскай зоны. Не, нельга. Все краіны шенгенскай зоны для перасячэння любой мяжы паміж двумя краінамі шенгенскай зоны чалавек павінен мець не толькі картку віда на жыхарства, ён павінен мець і трэвел-дакумент. І гэтым трэвел-дакументам можа быць або пашпарт краіны, або трэвел-дакумент бежанца, або вот этот трэвел-дакумент для падарожжаў краіны, або дакумент асобы без грамадзянства. Але ў любым выпадку это пашпартны формат. Вот такі дакумент пашпартнага формату он павінен быць. А вот вы как юрист, как адвокат, допустим, у человека есть выбор, какой документ получать. Там, travel-документ, беженство, что-то еще. Что бы вы рекомендовали, какой путь вы рекомендовали бы избрать как наиболее простой и наиболее надежный с точки зрения дальнейшей перспективы проживания вот, в конкретной стране, на территории Евросоюза, например? Думаю, што няма адзінага універсальнага шляху. Калі ў чалавека, напрыклад, карта паляка, і ў яго вельмі лёгкі і блізкі шлях да атрымання польскага грамадзянства, і ён хоча атрымаць польскае грамадзянства, хіба што я б яму рэкамендаваў заставацца праз карту паляка атрымліваць польскі від на жыхарства і праз гэты від на жыхарства праз год падавацца на грамадзянства. Але, напрыклад, калі чалавек рызыкуе, што ён з'явіцца в Інтэрполе, што яго могуць расшукваць, можа Беларусь шукаць па розных механізмах прававога супрацоўніцтва, то хіба што атрыманне статуса бежанца мае самы высокі статус для патэнцыйнай экстрадыцыі. Калі вас затрымалі і Беларусь патрабуе па экстрадыцыі, нават некаторыя краіны з СНД, краіны, якія з Расіі ці з Беларусю дастаткова блізка супрацоўнічаюць, я лічу, што яны не выдадуць. Напрыклад, калі вы з трэвел-дакументам бежанца прыедзеце у Азербайджан і там вас затрымаюць, ёсць вялікая верагоднасць, што нават Азербайджан адмовіць экстрадыцыі ў Беларусі. А калі вы туды прыедзеце з беларускім пашпартам, напрыклад, або без статуса бежанца, хутчэй за ўсё за абсалютнай гарантыі практычна вас адправяць у Беларусь. Таму вяртаемся да таго, што няма універсальнага шляха. Кожную сітуацыю трэба разглядаць, якія рызыкі, якія магчымасці ёсць, ці ёсць нейкія ў чалавека прэферэнцыі, як, напрыклад, тая ж самая карта паляка. Калі гэта чалавек грамадскі ці палітычны лідар пазнавальны з рэальнай крымінальнай справай па крымінальным артыкуле, але якія прызнаюцца экстрэмісцкімі ці прызнаюцца, скажем так, палітычнымі, праваабарончай супольнасцю прызнаюцца палітычнымі, то шлях может быть иншим. Но мне кажется, узнаваемым, известным людям все-таки проще в этой ситуации будет решить проблему с документами, чем какому-то неизвестному активисту, который попал в эти жернова репрессий. Безумоўна, калі чалавек пазнавальны, калі ў яго вядомы кейс, такім людзям нашмат лягчэй, таму што калі вы вядомыя журналісты ці вы працавалі ў вядомым выданні, безумоўна, проста само па сабе, калі чалавека проста закінуць імя прозвішча ў Google, адразу бачна, што ён ёсць, ён пераследаваўся, то есть ёсць нейкая гісторыя пераследу гэтага чалавека. Конечно, такому чалавеку будзе патэнцыйна лягчэй. Когда вот вообще началась вся эта история с внесением поправок о возможности лишения гражданства, много говорили о том, что Демсилы, в частности офис Тихановской, могли бы там выпускать какие-то свои документы. Среди возражений было то, что, по сути, паспорт, он находится под охраной конкретного государства. И в случае каких-то проблем у человека, именно это государство, его консульство в других странах, дают какую-то защиту человеку, какую-то помощь оказывают. На ваш взгляд, насколько вообще реально, чтобы, например, офис Тихановской начал выпускать какие-то документы для белорусов, и чтобы другие страны эти документы признавали? Думаю, што некаторыя краіны адразу могуць прызнаваць гэтыя дакументы, і гэта дастаткова рэальна. Але можам уявіць сабе сітуацыю на перспектыву. Допустим, заўтра афіцыйны лукашэнкаўскі рэжым пачынае абсалютна афіцыйную, не дай бог, напрыклад, пачне абсалютна афіцыйную агрэсію супраць Украіны. І тады, канешне, прызнанне і офіса Тихановскай, і да ўрада Тихановскай будзе зусім іншага ўзроўня. І тады, канешне, натуральна будзе лягчэй збіраць такую падтрымку і збіраць права атрымаць падтрымку і ад краін Еўрапейскага Саюза, але і упэўнены шмат ад каго яшчэ, на прызнанне такіх пашпартоў. Таму
Я думаю, што гэта дзеянне безумоўна ў патрэбным правільным напрамку, і ў гэтым кірунку трэба працаваць. А насколько это сложно будет добиться этого признания? Все же, условно говоря, Литва, которая очень дружелюбна к белорусам и оказывает всяческую поддержку, она, возможно, более охотно пойдет на такое признание. А страны, которые дальше от Беларуси, которые менее втянуты в эту повестку? Думаю, што можа быць это дастаткова і проста, таму што ёсць супольная пазіцыя Еўрапейскага Саюза. Калі амбасадары розных краінаў ці, напрыклад, розныя краіны Еўрапейскага Саюза маюць свае інтарэсы, але гэты інтарэс зацвярджаецца як агульны інтарэс Еўрапейскага Саюза. У выніку, напрыклад, нейкія праблемы і пытанні Лацінскай Амерыкі, якія вельмі важныя для Іспаніі або Партугаліі, калі яны прымаюцца як сумесная пазіцыя Еўрасаюза, проста такія краіны, як Літва або Польшча, якія не маюць спецыяльных інтарэсаў у Лацінскай Амерыцы, яны галасуюць разам з Гішпаніяй, таму што ёсць сумесная пазіцыя Еўрапейскага Саюза. Тое самае па пытанні Беларусі, для кагосьці это пытанне вельмі важнае. Зразумела, для Кіпра ці для Партугаліі пытанне Беларусі абсалютна не важнае. Але ёсць іншыя краіны Еўрасаюза, для якіх Беларусь з'яўляецца непасрэдным суседам и региональной проблемой для безопасности. Ясно. Спасибо большое, Олесь. Напомню, сегодня гостем программы «Позерк» был юрист Олесь Михалевич. С ним мы обсуждали вопросы того, что делать белорусам, которые попадают в базы Интерпола по запросу Минска из-за своей активистской позиции, или тем белорусам, у которых заканчивается срок действия паспортов, и они не могут получить новые документы. Меня зовут Татьяна Коровенкова. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, комментируйте услышанное, делитесь своими историями и до встречи через неделю.